Дзень добры, панове! Вёска Пліса. А знаходзіцца гэтая вёска ў Глыбоцкім раёне Віцебскай вобласці. Былое вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. З такой вось назовай Пліса у нас на Беларусі ёсць вёскі, ёсць рэчкі, ёсць азёры. І я вам хочу сказаць, паважанае панства, што вось навукоўцы кажуць, што назова вось гэтая, значыцца, Пліса пайшла ад тэрміна плёс. Ну, а плёс гэта, значыцца, на возере ці на рэчцы такое ціхае месца з ціхай плынню, не заросшае там рознаю травою. А яшчэ так называюць вось заліўны луг, называюць плёсам яго. Ну, а яшчэ ёсць разнавіднасць асакі з такой ж назоваю. А ёсць яшчэ разнавіднасць дзікай качкі, якую завуць пліска. А ёсць яшчэ, паважанае панства, у ангельскай мове слова пліс. Калі ласка. Так што, паважаныя, калі ласка, ласкава просім у старажытнае колішняе мястэчка, а сёння вёска Пліса. Вёсачка Пліса, паважанае панства, яна з'явілася на беразе цудоўнага вось гэтага возера з такой жа назоваю Пліса. Я думаю, што вось ад гэтага возера яна атрымала назову Пліса. Ну, я вам скажу, што гэтае возера, паважанае панства, оно вельмі вялікае. Яно ў даўжыню мае аж 6 кіламетраў, уяўляеце? А ў шырыню 1,5 кіламетра. А глыбіня ў некаторых мясцінах на гэтым возеры дасягае аж 15 метраў. О! Я вам скажу, что на такой глубине, паважанае панства, рыбы, а рыба вялізная. Ось такая во. Можна нават гаворыць і з вушамі. О, я, правда, не ловіў, дык не знаю. Ну, я вам скажу, паважанае панства, яшчэ, што з гэтага возера вось Пліса бярэ пачатак і рэчка Мнюта, якая ўпадае ў Дзесну. Ну і наогул, мясціны вось тут такія прыгожыя, як казаў мой адзін хорошы знаёмы, кажа, цуд, а не мясціны. Вось тут недалёка ад возера, паважанае панства, ёсць замкавая гара. І ў мясцовага насельніцтва пра гэтую замкавую гару існуе такая вось легенда. Кажуць, што там калісьці стаяў замак. І ў замку жыў князь, і ў яго было 2 дачкі. Адну звалі Мнюта, а другую Люціца. Ну, а побач з замкам ля возера вось жыў рыбак, які ў замак дастаўляў рыбу. І вось гэты рыбак, ну, як звычайна бывае, закахаўся ў адну з дачок, закахаўся у Мнюту. Ну, бацька даведаўся аб гэтым каханні і, канешне, стаў супраць іхняга кахання. Ну і пазней, праз некалькі дзён там ці тыдняў, рыбак знік. Ну, Мнюта бачыць не мае каханага, і праз некалькі дзён знікла і сама, і Мнюты не мае. А сястра яе родная Люціца пайшла шукаць сваю сястру, не захацела адна ў замку быць. Ну і вось
тут есть две речки. Вот эта речка зовется Мнюта, а там есть речка Лютица. Мнюта вытекает из озера Плиса, а Лютица как раз упадает в озеро. И кажется, что это две сестры, которые по сегодняшний день не могут встретиться. Потому что одна как раз выходит из озера, а другая только заходит. Ну, а люди ж, поважане панство, яны на хорошие мясціны, значится, як пчолы на кветкі сядаюць. І тут гэтыя мясціны аблюбавалі колись полацкія крывічы. І крывічы тут полацкія пасяліліся вельмі даўно, паважане панство. Вось тут, значится, вакол гэтага возера Пліса і ля рэчкі Мнюта, што выцякае з возера. Ну, дык я вам скажу, што ў 80-х годах мінулага стагоддзя вось на гэтыя мясціны набрылі нашы беларускія археолагі. Ну, набрели, значится, я думаю, кабурышцы вось рыбки зловить тут у озере. Ну, ды ёшку зварить, дзе вось у березе посидеть. Ну, дык, значится, узяли на рыдлёўкі свае, ды давай черви, значится, копать уже, каб рыбу ловить. Ну, тут коп, значит, глядять, выкопываются некие черепки, выкопываются некие крамнёвыя прылады працы. Дык ты, археологи, глядять на гэта ўсё, ты пошкребли у себе за ушами, почухали потылицу, да и говорят: ой, стой, хлопцы, не спешайся с юшкою, почакай, давай раскопки будем проводить. Почали раскопки вести и выявили вакол озера, вакол вёски, каля рэчкі шмат старажытных курганоў. И сказали, что люди поселились тут яшчэ аж 3000 гадоў таму. Мясціны тут, паважанае панства, вельмі гістарычныя і старажытныя. Вось гэтая вёсачка Пліса, яна стаіць на колішнім шляху з Вільні на Полацак. І гэты шлях яшчэ называюць, значыцца, вялікім гасцінцам альбо альгердавым трактам. І вось колісь уздоўж гэтага альгердава тракта стаяла колісь вельмі шмат такіх вось каменных крыжоў. І вось захаваўся такі адзін каменны крыж, і вось тут каля вёскі Пліса. Такія крыжы нашы продкі калісьці ставілі на скрыжаванні шляхоў, перад горадам, перад вёскаю, на месцы нейкай знакавай падзеі. І лічылася, паважанае панства, што вось менавіта такія каменныя крыжы аберагаюць месца ад розных ліхіх людзей, ад эпідэмій і хвароб. І раней гэты крыж, вось каменны, ён стаяў проста на альгердавым шляху, на гары. Ну, за савецкім часам яго скінулі, ён ляжаў у траве. Ну, а пазней мясцовыя жыхары перанеслі яго і паставілі пасярод вёскі. На самым пачатку 16-го стагоддзя Пліса была ўласнасцю наша з вами знакамітага гетмана Канстанціна Астрожскага. Ну, але той вырашае чамусьці прадаць Плісу. І набывае Плісу Канстанціна Астрожскага шляхціч Мікалай Петух, ну, ці Пятух. І вось гэтую куплю-продаж пацверджвае сваёю граматаю наш з вами вялікі князь і кароль Жыгімонт I 7 ліпеня 1507 года. Вось гэтая дата і лічыцца, значыцца, днём нараджэння вось гэтага паселішча Пліса. І вось гэта, паважанае панства, каралеўская грамата давала, значыцца, вечнае права на карыстанне вось і Плісаю, і навакольнымі землямі, і рэчкай, і возерам, як Мікалаю Петуху, так і ягоным нашчадкам. Ну, і я вам скажу, што, відаць, гэтыя петухі, яны добра дбалі пра гэтае паселішча, бо ў 1552 годзе у Плісе было аж 63 дамы, а гэта, паважанае панства, немала.
А ў 1579 годзе, паважаныя, каралеўскі картограф Пахалавецкі атрымаў ад караля загад, значыцца, намаляваць мапу полацкага воеводства. Ну і Пахалавецкі паехаў сюды, давай аб'язджаць да полацкага воеводства, мапу маляваць. Ну і быў тут у Плісе. І мясцовыя гаспадары тут яго сустрэлі добра, па-харошаму. Што ж вы хочаце, каралеўскі картограф, не абы хто заехаў. І пасля на гэтай мапе ён Плісу пазначыў як буйное паселішча. Ось, паважаныя. Ну, а пазней вось гэтае буйное паселішча ўжо, недзе на пачатку 17 стагоддзя, ўжо патрапіла ва ўласнасць да нашых знакамітых шляхцічаў корсакаў. У 1642 годзе Пліса была уласнасцю Іосифа Івановича Корсака. Ну, чалавек будет набожны такі. Ну і вось аднойчы, так вот у пост, значыцца, перад Велікаднем прыйшлі з удзелаўскага манастыра монахі-францысканцы. Ну, дагаворы, значыцца, зайшлі, павіталіся, дзень добры ў хату, все як мае быць, гавораць: Иосиф Иванович, вось ведаце такая справа, ці не дазволілі б вы вось рыбку ловіць у вас вось у Пліскім возеры, у рэчачцы Мнюта? А то ж самі знаеце, пост зараз, а нам жа нельга вось мяса. Ну, Иосиф Иванович кажа: што ж, ну, люди божие, ловіце, я ж не забараняю вам. Ну і вось тады, значыцца, монахи атрымалі дазвол на лоўлю вось рыбкі у возеры Пліса і вось у рэчцы Мнюта тутака. Ну і тут, значыцца, гэтыя монахи ставілі кашы, няроты ставілі, венцяры, сеткі, значыцца, волокам, бывало, цягнулі ў возера. Ну, ловілі рыбу. Ну, а аднойчы зловілі бабра. І тут спрэчка пачалася, значыцца. Адны гавораць монахи, што бабёр жыве ў вадзе, значыцца, яго ў ежу ўжываць у пост можна, з бульбачкай ды капустаю. Ну, а другія вось монахи говорят: не. Ён жыве не толькі ў вадзе, а ён жыве яшчэ і па сушы, поўзае яшчэ па беразе, значыцца, звер. Значыць, у пост бабра есці нельга. Ну і, карацей, што рабіць? Спрачаліся і выставілі лёс бабра на галасаванне. Ну, але як прагаласавалі за гэтага бобрыка, я, панове, не ведаю. Пратаколы галасавання да нашых дзён не захаваліся. Вось. Ну, але я вам хочу сказаць, паважанае панства, маглі з бобрыкам абысціся як заўгодна. Пасля шляхцічаў Корсака, паважанае панства, Пліса стала уласнасцю шляхцічаў падбіпентаў. Ну і вось 15 жніўня 1788 года кароль Станіслав Аўгуст Панятоўскі сядае вось за свой стол, бярэ сціло і выпісвае падбіпентам прывілей на правядзенне вось тут у Плісе кірмашу. Ставіць свой подпіс, пячатку каралеўскую, і з таго часу у Плісе кожны год раз на тыдзень у нядзелю ішлі кірмашы пліскія. Ну і ехаў дзедка на кірмаш, а з ім на возе баба, дзедкі, унукі, сваякі, таму што кірмаш пліскі гэта заўсёды было вялікае свята. Падбіпенты, паважанае панства, яны дбалі пра сваё мястэчка Пліса, стараліся дзеля яго як маглі, але я вам скажу, што яны вось не толькі дбалі аб сваёй выгадзе ўласнай. Шляхцічы падбіпенты, яны не заставаліся ў баку вось ад тых падзей, якія адбываліся ў іх тут на радзіме. І калі пачалося паўстанне 1831 года шляхецкае, то Рамуальд Антонович Падбіпент, ён стаў пад сцягі паўстанцаў. І ён у Лужках, значыцца, быў старшынёй урадавага паўстанцкага камітэта і распаўсюджваў адозвы. На задушэнне паўстання сюды на Глыбочыну былі кінуты буйныя расійскія сілы. І вось 2 дні пад Глыбокім ішлі моцныя баі. І толькі вось 15 траўня 1931 года у Глыбока выйшлі расійскія войскі. І у Глыбоцкім, у кармеліцкім кляштары яны зрабілі турму для нашых палонных. І на допыты вось сюды ў Глыбокае прыехаў з Магілёва губернатар Міхаіл Мураўёў. Гістарычная даведка. Мураўёў Міхаіл Мікалаевич нарадзіўся 24 верасня 1796 года ў Маскве. Дзяржаўны дзеяч расійскай імперыі. З 1828 года магілёўскі губернатар. Прымаў актыўны ўдзел у падаўленні паўстання 1830-1831 года. Ініцыяваў адмену ў заходніх губерніях дзеяння статута Велікага князства Літоўскага.
Па яго прапанове была ўведзена замест польскай руская мова навучання і абмежаванае каталіцкае духавенства ў выхаванні і навучанні моладзі. З 1857 па 1861 года міністр дзяржаўнай маёмасці, прыхільнік захавання прыгоннага права. Не пагадзіўшыся з правядзеннем сялянскай рэформы 1861 года, пайшоў у адстаўку. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага быў прызначаны віленскім генерал-губернатарам з надзвычайнымі паўнамоцтвамі. Да паўстанцаў прымяніў жорсткія рэпрэсіўныя меры. Пры ім былі масавыя высылкі ў Сібір і шматлікія пакаранні смерцю, за што ў сучаснікаў атрымаў прозвішча «вешальнік» і «людаед». Праводзіў палітыку па знішчэнні каталіцтва на Беларусі і ўмацаванне праваслаўнай царквы ды рускага чынаверства. За падаўленне паўстання Кастуся Каліноўскага яму быў дадзены тытул «граф» з прыстаўкай «віленскі». Памёр 31 жніўня 1866 года у Санкт-Петербург. Міхаіл Мураўёў асабіста прысутнічаў на допытах, і ў літаратуры розных часоў шмат напісана пра ягоныя метады вядзення следства. Глыбоцкая турма, кляштар гэты быў перапоўнены паўстанцамі, і Мураўёў загадаў спачатку весці на допыт селяніна, якога на допыце секлі розгамі, пыталі, ён крычаў, і гэтыя крыкі чутно было ў суседніх камер. Падчас гэтых камер вялі на допыт да яго шляхціча, і з гэта шляхціча пачыналі выбіваць паказанні. І шмат каго з гэтай турмы Глыбоцка адправілі ў Сібір на катаргу, шмат адправілі на шыбеніцу, і шмат хто падаўся ў эміграцыю і ніколі больш не вярнуўся сюды да сваіх родных ніў. Уладар Плісы Рамуальд Антонавіч Падбіпент, ён не быў высланы на катаргу, ён быў пакінуты ў сваім маёнтку, яму было забаронена пакідаць межы маёнтка Пліса. І тут ён і правёў свае апошнія гады жыцця. Пасля Падбіпентаў Пліса перайшла да знакамітага на Беларусі шляхецкага роду дэспат Зяновічаў. І пры дэспат Зяновічах тут у Плісе была пабудавана ў 1887 годзе гэта праваслаўная царква. Раней у Плісе тут, кажуць, стаяла і уніяцкая царква. Дзе яна стаяла, правда, ніхто не ведае, но некаторыя кажуць, што уніяцкая царква стала менавіта на гэтым самым месцы, а пазней уже замест уніяцкай царквы драўлянай паставілі гэтую праваслаўную. І царква гэта пабудавана ў рэтраспектыўна-рускім стылі і асвяцілі яе ў гонар святой Параскевы Пятніцы. Недзе ў 60-х годах мінулага стагоддзя храм быў за саветамі закрыты. Ну і ва ўсіх даведніках сказана, што быццам бы на храме праваліўся там купал, упаў, пабіў там і алтар, і ўсё, што было на яго шляху. Ну, але мясцовыя жыхары мне распавялі тут зусім іншую гісторыю. Яны сказалі, што ў 60-е гады, калі храм зачынілі, сюды падагналі проста ваенную тэхніку і пачалі трасамі цэпляць за купалы і зрываць іх. Ну і сабраліся мясцовыя жанчыны, пачалі тут спяваць царкоўныя песні. Тады пад'ехалі варанкі, гэтых жанчын усіх закідалі ў варанкі і вывезлі ў лес за вёску. І там іх трымалі, пакуль не сарвалі ўсе купалы. А яшчэ мясцовыя жыхары расказалі, што тыя мясцовыя 3 актывісты, якія былі ініцыятарамі зачынення царквы і зрыву адсюль крыжоў, ні адзін з іх не памёр сваёй смерцю. Калі з святога храма зрабілі клуб сельскі, то замест алтара бальшавікі зрабілі сцэну, а тут праходзілі танцы. І расказваюць, што тут унізе засталіся скляпенні. Скляпенні ніхто не кранаў. Так гэтыя труны там стаяць і па сённяшні дзень пахаванні. І на гэтых трунах, на гэтых касцях тут і праходзілі танцы. Што рабілі бальшавікі.
Калі ўжо мінулі тыя страшныя часы вось гэтага ліхалецця, то людзі пачалі пісаць лісты, каб ім вярнулі святыню, каб ім аддалі вось гэты будынак зноў. І будынак быў вернуты мясцовым вернікам. Яны пачалі тут праводзіць рамонт, значыцца, храма. Першы святар, які тут быў, гэта быў отец Антоній. Вось калі храм вярнулі, то жыхары некалькі абразоў сваіх прынеслі тут старых з хат. І вось у храме тут ёсць шмат абразоў, якія отец Антоній пісаў сам менавіта тут, у Плісе. Святая Параскева Пятніца, у гонар якой асвечана вось гэтая царква, яна нарадзілася ў Балгарыі, у пачэснай сям'і. І калі бацькі памерлі, яна прыняла манаства і пайшла ў Іарданскую пустыню. І там жыла да сталага ўзросту. І толькі перад смерцю яна ўжо вярнулася на радзіму. І вось Параскева Пятніца, яна лічыцца заступніцай і ахоўніцай жанчын. Вось, і раней вось дзяўчаты звярталіся да яе з рознымі просьбамі. Казалі, вось, Пятніца, святая пакутніца Параскева, пашлі мне жанішка, хаця б і за старца, толькі б у дзеўках не застацца. Пад канец 19 стагоддзя у Плісе тут было 75 дамоў і пражывала 650 жыхароў. І тут, пажанае панства, быў яшчэ гаспадарчы двор, а тут было 6 крам, 2 карчмы, стаяў на рэчцы Мнюта млын на 4 паставы, быў заводзік, дзе вырабляліся спіртусовыя напоі. Ну і акрамя праваслаўнай царквы, тут яшчэ быў невялічкі драўляны касцёльчык і каталіцкая каплічка на могілках. Ну, а яшчэ, пажанае панства, тут была і сінагога. Пліса – гэта старажытнае мястэчка, і тут, колі жыло вельмі шмат габрэяў. Тут была сінагога, ну і вось падчас Другой сусветнай вайны сюды прыйшлі немцы, то габрэі не пакінулі Плісу, засталіся жыць у сваіх хатах. І 1 чэрвеня 1942 года тут адбылася вялікая трагедыя. Усіх пліскіх габрэяў фашысты расстралялі. Сінагога, будынак сінагогі да сённяшні дзён не захаваўся. І вось тут на ўскрайку Плісы засталіся гэтыя старыя габрэйскія могілкі. Апошнім гаспадаром тут быў такі пан Паўлоўскі. І вось у яго, кажуць, была такая жонка, вельмі добразычлівая, шчырая жанчына. Ну, яна, калі выходзіла, бывала на прагулку, набрала з сабой грошы, і хто трапляўся на шляху, яна давала таму капейку. Ну, вот адзін мясцовы жыхар тут заўважыў, што можна зарабіць, так значыцца, грошы, зарабляць яе. Ну і калі яна выходзіла гуляць, то ён заўважаў, што яна пайшла на прагулку, і адзін раз падыдзе да яе, пасля аббяжыць рознымі завулкамі другі раз, аббяжыць трэці, чацвёрты. Ну і калі ён ужо ў 5-10 раз да яе падыходзіў, то яна ўжо аднойчы сказала яму: «Ты знаеш, хлопчык, няма ў мяне грошай, хіба забяры ўжо мой балдахін». Ну і з таго часу яго пачалі называць балдахін. І вось па сённяшні дзень тут ёсць вось людзі жывуць, мянушка ў якіх ёсць балдахіны. У Плісе, паважаны, тут жывуць такія вельмі творчыя такія людзі, і ў іх ёсць нават такія свае прыказкі, якія разумеюць толькі вось мясцовыя. Вось мне распавялі тут адну, кажуць, такую, значыцца, дапамогу, вось кажуць, як тында цапку. Ну, справа ў тым, што тут жылі людзі па мянушцы тында, і жылі людзі па мянушцы цапка. Ну, што адны былі галота, то і другі былі галота, за душой ні капейкі. Ну і казалі: «Вось дапамог, дык дапамог, як тында цапку дапамог». Гэта значыцца, аніяк не дапамог. Што ж, панове, час развітвацца і гэтай дарожкай ісці далей сабе. Да наступнай з вамі сустрэчы. Да, дарогі, дарогі. Як казаў Якуб Колас: «Эх, дарогі,
чистым полі, ніці шэрыя зямлі, колькі з долі і нядолі ног людскіх вы пронеслі. Пойду паціху, панове, поспехаў, паважаныя, і да новай сустрэчы. Да пабачэння!